Добрый дзень, паважаныя сябры! Сёння мы з вами пазнаёмімся, як пераносіць словы, у которых ёсць апостроф і мяккі знак. Вось, напрыклад, слова будильник. У гэтым слове галосныя літары У, І, І. Тры галосныя літары, значыць, будзе тры склады. Дзелім слова на склады. Будильник. Вось у гэтых месцах можна слова перанесці. Звярніце ўвагу, у слове ёсць мяккі знак. Ён застаецца на радку, яго нельга аддзяляць ад папярэдняй літары. Значыць, у нас сустрэўся сёння мяккі знак. Ён застаецца на радку з папярэдняй літаркай. Калі ў слове ёсць апостроф, напрыклад, слова пад'ём, пішам пад'ём. Колькі галосных літар у слове пад'ём? А, Ё. Значыць, два склады. Пад'ём. Гэта слова можна перанесці у месцы пасля апострофа. Апостроф застаецца з папярэдняй літарай на радку. Схематычна апостроф застаецца перад папярэдняй літаркай. І так, правіла. Апостроф і мяккі знак пры пераносе не аддзяляюцца ад папярэдняй літары. Напрыклад, пад'ём, ульяна. Будьце граматныя, пераносьце словы правільна. Да сустрэчы, сябры!